Я працавала дзесь у падвале. Мне падаецца, мой адказ не спадабаецца. Дасягнула якогось узроўню болю. Я такая. Я такі чалавек. Відаць. Всем добрый день. Меня зовут Татьяна Демчук, и вы слухаете подкаст, першы выпуск подкаста «Праца Ваца». Гэта падкаст, у якім мы будзем разважаць пра феномен кар'еры ў нашым жыцці. Ці трэба яе будаваць і ўвогуле, што гэта такое? Што такое змяняць свой кар'ерны шлях, ці зразумець, а кім ты все-таки хочаш быць, калі вырасцеш. І сёння у мяне ў гасцях першая моя гостья, якая адгукнулася мне на інстаграме, калі я запытала, хто хоча падзеліцца сваімі гісторыямі. Гэта цудоўная Юля, якая падзеліцца сваім якраз такі шляхам, і цягам гэтых 45-50 хвілін запрашаю вас у наша падарожжа. Дзе ты зараз? Калі мы з табой рыхтаваліся, ты была не там, дзе ты ёсць зараз. І гэта таксама такі файны пачатак нашай размовы. Да, буквально цягам 2 тыдняў адбыўся пераезд, змена лакацыі, так бы мовіць. І я пераехала ў іншую краіну. Яшчэ больш на поўдзень, у Партугалію. І вось другі дзень тут арыентуюся. А да гэтага ты колькі жыла ў Італіі? 13 гадоў. 13 гадоў. І это з Беларусі, да? Ты туды адразу ці? Так. Я прыехала сюды вучыцца і засталася, працавала, жыла. Як ты звычайна на размовах расказваеш, які твой кар'ерны шлях? Важное пытанне, цікавае пытанне, потому что, знаешь што? Я думаю, што гэта першы раз, калі я буду на яго адказваць. Мне вельмі прыемна. Я думаю, што гэта ініцыятыва супер важная, таму што я разважала, як адказаць на гэта пытанне. Самая першая думка, я такая, окей, якщо яна прыйшла да мяне, ось гэта я, напэўна, і разумею, як кар'ерны шлях. Там ёсць элемент шляху, ну і сапраўды, чаму кар'ерны шлях? Таму што гэта ёсць шляхам, першае. І калі я думала пра гэта, я узгадала, упэўнена, ты ведаеш, амерыканскага даследавача, пісьменніка, быў такі Йозеф Кэмпбелл мінулага стагоддзя. І ён шмат пісаў пра міфы сусвету, і ў яго ёсць такі канцэпт, як шлях героя. Так. Офігенны канцэпт. І я адразу падумала пра гэты канцэпт, і я падумала пра тое, што кар'ерны шлях, як падарожжа, як шлях, як прыгода жыцця вельмі добра змяшчае гэта. Ну, вядома, што мы не будзем тут на 2 гадзіны распавядаць, што такое шлях героя. Я думаю, ты можаш, ведаеш, то можем потом там, я не ведаю, там невялікую ремарку ці спасылачку я пакіну пра шлях, пра ту канцэпцыю шляха героя. Які твой шлях гераіні, ведаеш, як бы ты яго неяк так? Балючы. Ён там кажа і пра пустэлю, ён там кажа пра пакіданне дому, пра сустрэчу з ворагамі, пра знаходжанне сваіх сяброў, паплечнікаў і розныя этапы гэтага вельмі доўга, які можа доўжыцца і, напэўна, доўжыцца у некаторых выпадках усё жыццё. І я гэта перажываю як штосьці такое супер лёгкае, не штосьці такое, што мне даецца з радасцю. Я доўгі час не разумела увогуле, што мне рабіць у гэтым жыцці, як сябе наладкоўваць, як сябе прыстасоўваць, куды ўпіхнуць, запіхнуць. Таму я думаю, што так, пэўны час гэта быў такі балючы шлях праз перамаганне. Я чую, і што вот ведаеш, мне неяк так адгукаецца, то што ты кажаш, я сябе кудысьці засоўвала, прасоўвала, что-то некое такое, ну, насилие некое над собой, хіба, так? Да. Я думаю, что
у тым ліку також праз знасілля, таму што разважала над тым, што вось чаму мне падабаецца гэта ініцыятыва пачынаць размаўляць больш, таму што я падумала пра тое, што кожнага разу, калі мы задаём гэтае пытанне і чуем новы адказ ад новага чалавека, гэты новы адказ робіць расшыраючы трошечку па кропельцы нашу рэчаіснасць і тое, як мы звыклі на яе глядзець, што тычыцца менавіта прафесійнай рэалізацыі кар'ернага росту, і можам называць як хочам рознымі сінонімамі, але ж частку жыцця, вялікую частку жыцця, якая складае наша прафесія. Ілю, слухай, а вось калі разглядаць вось твой шлях гераіні, да, то бок твой менавіта твой прафесійны шлях, а можаш трошки так, не ведаю, мне як адразу гэта уяўляецца як такі майлстоуны, да, то бок якія у якіх прафесіях ты сябе спрабавала, чаму менавіта ў гэтых, і вось давай паспрабуем трошки, як твой гэты шлях будаваўся ўвогуле? Па-першае, у мяне ніколі не было ідэі. Я памятаю, узгадваю сваіх аднакласнікаў і аднакласніц. Вельмі добра памятаю сваю аднакласніцу Насця, яе звалі і завуць досі, якая добра ведала, што яна будзе медыкам. Таму што ўся сям'я... Зайздросціла заўсёды гэтым людзям, калі чэсна, якія такія, типа, я так решил. Вот. У яе сям'я дынастыя медыкаў. І яна вельмі добра, без насільства, упісалася ў гэтую дынастыю. Яна адчувала поклік, і я на яе паглядала, думаю, так, гэтае адчуванне, калі ты думаеш, штосьці са мной не так. Насця ведае, а я не маю адказу на гэтае пытанне. Вяртаючыся да таго, чаму мы, напэўна, павінны кожнага разу яго задаваць, каб атрымліваць новы адказ. Так што ж гэта такое? І ў мяне адказа не было. А кім я хачу стаць, калі я падарослейшую? Таму я пашла проста дзесьці. Я ведала ангельскую, зразумела, ведала ангельскую, таму спажывала шмат контенту англамоўнага і амерыканскага больш. Ведала, што есть такой sabbatic year. І я такая, так, мне пише, да. Мама, тато, я хотела взять такі год. Вядома, што на пальцах патлумачыла, што гэта такое, але сэнс быў у гэтым sabbatic year. І каб зразумець з школкі да вышэйшай установы, а куды мне ў гэтую вышэйшую установу ісці? Вядома, што мне адказалі, што ты шо? Я толькі хацела спытаць, думаю, няўжо бацькі, а які это год плюс-мінус быў, каб мы разумелі, то слухачы? 2000, там, щось такое. 2000. 2005. 2005, окей, то бок ліцей, да? То бок ти в 2005-му така приходиш до батьків і кажеш, я хочу ГПР, да? Sabbatical year. Я не пишу. Що? Я зрела. У нас дядько цябе прыстроіць на юрыдычны. Калі ты ўвогуле не ведаеш, што хочаш. То бок, no way. У нашай сям'і все вучыліся, і ты будзеш вучыцца. Адказа на пытанне, а што я буду вучыць, навошта і што я буду з гэтым рабіць потым у будучыні, вядома, мне ніхто не даваў. Такая ёсць культура, што ўсе павінны мець гэтыя корачкі, і сапраўды жыццё ў Італіі, напрыклад, мяне вельмі злекавала ад гэтага комплексу. Таму што я прыехала, і тут не мае гэтага, нават не знаю, гэта не тренд, гэта якась балячка.
Так, гэта ж, ну, па сутнасці, яшчэ можа такі наследак Савецкага Саюзу, да, то бок, што Напэўна. ну, абавязкова вышэйшая адукацыя гэта прыкмета чагосьці, некага статусу, да? Статусу, так. І мне на першыя годы мне было цяжка нават заводзіць сяброўскія адносіны з людзьмі, якія не малі вышэйшы адукацыю. Я лавіла сябе на гэтым, я разумела, што гэта не норм. То бок ты, ацэньваючы, да, што, ага, у цябе няма вышэйшай адукацыі, значыць, ты нейкі, ну, то бок это бессэнсоўна неяк, неасэнсавана неяк было, да? Ну, я, тыпу, а як мы будзем размаўляць, як мы будзем, на якія тэмы мы будзем размаўляць, калі ты там, я не знаю, чалавек не прачытаў пэўны стос кніжак ці штось такое. Вядома, я вельмі добра гэта пралекавала, я проста адчуваю, я гэта рана загоілася і якогось снабізму у пэўнай ступені з майго боку, таму што вядома, што гэта зверху глядзець на так, і гэта хіба яшчэ такая штука, што, ну, чым спакойней ўжо, ну, тогда лікуеш гэту гісторыю, як ты ставішся менавіта да іншых, так і да сябе, то бок, да, і менш вось гэтых вымог да сябе, што я павінен, не ведаю, соответствовать камусьці для чагосьці. Да. Таму я пашла куды проста, каб ад мяне адвязаліся. Калі не сакрэт, это куды я так? Я пайшла вучыцца на літаратуру, на філолога. Вядома, што я досі думаю, што філолог гэта не прафесія. Стан душы? Гэта такі стан, больш нават гэта покліч нашай душы. Окей. Сапраўды покліч, таму што мне падабалася вучыцца. Я той самы вечны студэнт. Я магу вучыцца, можа сплошваць мяне грошы, але цікава, што 2 разы мне прапаноўвасці ісці далей на PhD, і я туды не пайшла. Вось цікава, як таксама адрозніваецца, калі мы штось можам прамаўляць і гаварыць, трэба ўсё ж такі чак з рэчаіснасцю рабіць, таму што не заўжды яны супадаюць. Ну і я думала пра сябе, што толькі плаціць мне грошы я буду там чытаць гэтыя кніжкі да сканчэння жыцця, але так не адбылося. Таму акадэмічную сваю кар'еру я скончыла на другой адукацыі сацыёлага. Гэта ўжо в Італіі? Так. І там сапраўды я даволі сур'ёзна не толькі разважала над тым, каб пайсці далей на PhD, але таму, што ў мяне ўжо была супраца з універсітэтам і мяне быў ужо настаўнік, не ведаю, як гэта называецца, тыпу reference. Окей. Я думаю, будзе зразумела, так. То бок настаўнік, старэйшыя пасады, вышэйшыя пасады, якія потым куруюць кіраўнік. Вось, гэта будзе, напэўна, навуковы кіраўнік. І навуковы кіраўнік, да якога я ўжо рыхтавалася на поступлення на PhD. Спойлер скажу, што гэта, дарэчы, напэўна, можа, не ведаю, як у іншых краінах, але ў Італіі так. Хто баіцца, можа паступаць на PhD, думае, што ён не зможа і щось такое. Зноў-такі, у Італіі гэта давольна проста, таму што дастаткова мець добрыя адносіны са сваім навуковым кіраўніком, дастаткова таго, што сапраўды, калі навуковы кіраўнік заінтарэсаваны тым, каб ты і іншыя студэнты прыйшлі далей вучыцца на PhD, яны зробяць усё, каб вы там былі. Ось такая реклама. PhD, Віталій, просто побудуй класныя адносіны. Класныя адносіны. Вядома, што трэба шмат працаваць, вядома, што трэба паказваць сябе, вядома, што трэба рэкамендаваць сябе, паказваць, што ты здольная вучыцца, шмат працаваць,
адносіны не проста таму што ты спадабалася камусьці, да, то бок менавіта паказаць яшчэ і свой Не таму, што ты падабаешься. Я маю на ўвазе то, што ведаеш, мне падавалось, што каб пайсці на PhD, ты павінна, ну я не знаю, паказаць, што ты разрабіла штосьці, чаго дагэтуль ніколі не было. Гэта не так. Каб патрапіць на такія ступені, магістарская, PhD і так далей, дастаткова паказаць, што ты ахвочая працаваць і працаваць шмат. Працаваць шмат трэба. Больш за 12 гадзінаў на дзень і так далей. Просто сидзець і далбаць, ну шмат, просто шмат. Сидзець у лабараторыях і закапываться. Па сутнасці, это просто матывацыя. І мне падаецца, вельмі важную штуку кажаш, таму што гэта не толькі датычыцца PhD в Італіі. Я вельмі шмат чую ад людзей, што, напрыклад, калі там пытаю, кім ты, дзе ты марыш працаваць, і там, ну, напрыклад, нават такія кампаніі, як, ну, умоўна кажучы, бывае так, што праца ў умоўным гугле гэта нешта недасягальнае, просто таму што каб працаваць у гугле, то хіба трэба быць, ну не ведаю, кімсьці ўзроўня, не прыходзіць мне на ум, хто там можа быць, але разам з тым. Але насамрэч, калі прыходзіш, да, то па сутнасці гэта звычайнае патрабаванне, але так, трэба падрыхтавацца і быць гатовым працаваць па сутнасці. Гэта вельмі важны спольна, я думаю, тому што шмат людзей зупыняюцца на тым, што ў іх галаве ёсць такое абмежаванне, што я павінна быць нейкім суперталентам. Больш за тое, я дазналася, што talent visa in the USA, яна вядома тычыцца выбітных спартоўцаў, вядома тычыцца выбітных артыстаў, навукоўцаў, але разам з тым па гэтай візе талантаў, якія, я думаю, божа, я павінна там быць, о май год, свяціла сваёй краіны. Гэта не так. Таму... Я тут супер згодна, у меня з візай талентаў таксама было пераасэнсаванне, калі я просто пачала назіраць за людзьмі, якія былі досыць побач, то бок, ну, умоўна кажучы, з тых жа, тыя ж беларусы, з той жа крыві. Вось, але, ну, канешне, так, яны рыхтаваліся, гатавалі гэты стос папераў, але разам з тым гэта не былі выбітныя спартоўцы, зоркі ці навукоўцы. Это былі звычайныя людзі, якія проста дастаткова добра падрыхтаваліся і працавалі. Праца, мэта і дысцыпліна, каб дасягнуць гэтыя мэты. І калі вяртаючыся да твайго кар'ернага шляху, то атрымліваецца Італія, сацыялогія, на PhD не трапіла, потому што, ну, не захацела ў той момант. Таму што ў пэўны момант я злавіла сябе на том, што я лічу сябе недастатковай для гэта. Я зараз гэта разумею, мяне была вельмі такая сур'ёзная траўма, якая я прапрацоўвала і ў псіхатэрапіі. І, напэўна, толькі зараз паступова адпускаю, тому што мне была, ну, вельмі балючая такая адкрытая рана, што я просто сама сабе заблякавала і сказала, я недастаткова маіх скілоў, маіх знанняў, маіх усяго. I'm not enough. Я для гэтага не падыходжу. Мы с тобой, когда размовляли, ты вот эту фразу, я и так запомню, да, very much imposter syndrome просто. Да. Imposter syndrome, yeah. Гэта будзе як синдром самозванца. Так. Да. Это раненая, наша пораненная нарциссичная вот эта частка, которая просто, вот эта недостатковость, особливо у жанчын, у наших широтах, можно так сказать, это сапраўды нейкі біч. І да. Слухай, вось, ну, ты кажаш про то, што ты ўжо зараз разумееш, і ў мяне, як ведаеш, так інтуітыўна, мне падаецца, лагічна такое пытанне. Ведаеш, вось, а ўжо зараз, да, што б ты сабе тады сказала? Ну, вот, і мне падаецца, там можа быць некая такая падтрымліваючая для кагосьці гісторыя. Мне падаецца, мой адказ не спадабаецца. Хто так, скажу так,
Першае, гэта трэба асэнсаваць, што ў цябе ёсць такая праблема. Што сапраўды тое, што ёсць у галаве, і тое, як ты сябе уяўляеш у твоей галаве, са ўсімі абмяжоўваючымі думкамі пра сябе, якім ёсць сіндром самазванца, і рэчаіснасць, яны відавочна не супадаюць. Праблема ў тым, што нават калі мне тады казалі гэта лухта, паглядзі на сябе, гэта неправда, гэта проста ты на сябе нагаворваеш, гэта не супадае з рэальнасцю. У цябе і класныя scores, адзнакі, да? У цябе класныя адносіны не таму, што ты там суперпрывабная ці штосьці, да? А таму, што ты зарэкамендавала сябе як добрая студэнтка, выконваючая, дысцыплінаваная і так далее, і так далее. Мне гэта шмат хто гаварыў. Праблема ў том, што пакуль сам чалавек, то бок у маём выпадку я сама не дайшла паступова да таго, што такі дасягнула якогось узроўню болю, калі ён стаў невыносным, і мне прыйшлося штосьці з гэтым рабіць, it's not okay. Да гэтага часу ўсё, што мне казалі, да мяне не даходзіла. Мяне быў такі цвярды панцыр зверху майго недаверу, што да мяне ўнутр гэта не патрапляла. На жаль, гэта не проста і гэта не хутка. То бок гэта окей, працягваць казаць чалавеку, у якога ёсць такая праблема. Але, на жаль, часта атрымліваецца так, што гэта не працуе адразу. Юля, я ведаеш, ты калі зараз кажаш, я думаю, господи, як добра, што ты гэта кажаш, таму што, калі честно, у меня уже просто ванітуе ад гэтых пастаянных в Инстаграме, што уберем синдром самозванца за одну сессию. Или там, я не ведаю, приходи на вебинар и лишись. Ну, это сапраўды... Вот ты ведаеш, ты калі казала про панцир, да. Ты ж яго нарошчваў доўгія годы. І, ну, неяк так склалася жыццё, што гэта быў адзіны спосаб, як можна было існаваць. І яго зняць, гэта ж небяспечна, а сніму і што тады, а раптам все ўбачаць, да? То бок і таму мне падаецца важна хіба я так для сябе пачула, што, ну, па-першае, асэнсаваць, што да, са мной гэта ідзе, у мяне ёсць гэты панцырь, і з нейкай такой, ну, лагоднасцю да сябе пачынаць трошкі яго неяк так, ведаеш, хіба у нас будзе без відэа, таму што я сюжу прям паказваю гэты панцырь зараз, што яго трэба паглядзець на яго з адной, з чаго ён гэты панцырь, да, то бок што он падтрымлівае, а што ён абараняе. Ну так. Да. І гэта праца, і сапраўды шмат гадоў ён фармаваўся, шмат гадоў слой за слоем ён нарошчваўся. І, ну, напэўна, не вельмі рэальна і рэалістычна і неяк па-дзіцячаму думаць, што за 3 сустрэчы з супергуру, супертэрапеўтам... Антипродажи. I'm sorry to say. Ну, я ж кажу, на жаль, вельмі хуткіх рашэнняў. Яны бываюць, але не для ўсіх праблемаў. Для мяне гэтая праблема не была такая лёгкая, каб вырашыць яе за 3 сесіі з тэрапеўткай або за адзін пост, які я пабачыла, прачытала і зразумела ўсё. Так, штосьці я пачала... Пазлікі, 10 адно, 10 іншыя. Ніколі не ведаеш, які пазлік стане апошнім ці перадапошнім, да, то бок, што склалася ўжо пэўная нейкая карцінка. Ну, бачыш, мы пачыналі з шляху, як канцэпта, і тут тое самае. Гэта шлях, і пачынаецца ён з той кропкі, дзе ты разумееш, асэнсоўваеш, а асэнсаванне ёсць такім актам прызнання самой сабе, што окей, у мяне гэта ёсць, сапраўды мне гэта замінае
больш гарманічнаму і шчасліваму жыццю, развіццю маёй асабістасці і дасягненню таго, што я хачу, і кропка па кропцы, і так. Дзякуй, неяк так ведаеш вельмі цёпла ад тваіх слоў становіцца, што ведаеш, гэта шлях, сапраўды шлях, і кар'ера гэта таксама можа быць шляхам для кагосьці, а не лесвіца, як гэта прынята лічыць, напрыклад. І дзе ты зараз на сваім шляху, сваім нейкім такім працоўным ці кар'ерным, назаві як хочаш? Я казала, што у пэўны час ужо амаль 4 гады таму я пачала тэрапію, і сапраўды для мяне гэта было благаславеннем, таму што, вядома, таксама былі моменты фрустрацыі, калі я і пакідала, і потым вярталася. Бываюць такія моманты, калі ты ўжо лічыш, што ой, все, я ўсё зразумела в гэтым жыцці, я ўсё зразумела. Але праходзіць час, ты разумееш, што мы дасягнулі іншага ўзроўню, і там знову нічога не зразумела. І гэта і ёсць развіццём, і гэта і ёсць вось гэтым шляхом герояў і гераіняў нашых. Таму праз тэрапію паступова я пачала цікавіцца, але ж такі, апроч таго, што я пачала цікавіцца якоюсь інфармацыю, чытаць, пытаць маю тэрапеўтку, я яе задзяўбла да таго, што яна так пэўны час таму я набыла сабе кніжку, настольную кніжку ўсіх тэрапеўтаў, гэта Нэнсі Маквільямс, псіхааналітычная дыягностика. Я задзяўбала, хто ты? Да, я просто долбала яе, хто я, і яна кажа, слухай, пачытай гэтую кніжку і скажы сама, як ты думаеш? І сапраўды гэта быў вельмі мудры манёвр з яе боку. І я у адзін такі момант, я помню гэта нават, акром таго, што я вывучала, цікавілася, задавала пытанні, у мяне быў момант, які можна назваць зараз эпіфані. Я гуляла з сваім хвосцікам, з сабакай, мы былі на рэчцы, любім такія кантэксты, трошку рэчкі, трошку леса, такі wild. І у адзін момант я щось там сама сабе разважала, і я зразумела адну рэч. Типу, вау, напэўна, мяне вельмі моцная і вынослівая псіхіка, тому што я якось аналізавала сваё жыццё, параўноўвала рэакцыі і маёй сястры, і як па-рознаму мы пражывалі і пражылі пэўныя моманты нашай біяграфіі. І мяне проста паразіла гэтая думка. Вау, мяне моцная псіхіка, таму што я не зламалася, у мяне не мае тое ступені розладу, якое, напрыклад, не тое, каб нават розладу, але праблема, які і у той жа маёй сястры, у маіх. Па сутнасці, адна і тая сітуацыя магла, напрыклад, умоўна кажучы, дзесьці зламаць так фігуральна, мовячы, але аднаго чалавека, але іншага гэта сітуацыя проста, было дрэнна, але я мог з гэтага выйсці, лабільнасць хіба такая. Да. Ёсць такое слово resilience, зараз вельмі моднае, гэта уласцівасць металаў, наколькі я памятаю, разумею, гэта уласцівасць металу, якая перакачавала таксама і карыстаецца зараз папулярнасцю у псіхалогіі. Гэта уласцівасць гнуткасці, але не можаш гнуцца, але не ламацца. Вось такая історыя. І так, і з гэтай думкай я і асэнсаваннем жыла, і потым думаю, так,
щось у мяне не мае ніякіх талентаў. Можа, гэта ёсць мой талент. Слухай, ну, прикольно. Мне падаецца, першае, типа, у мяне няма ніякіх талентаў. Мне такі, в смысле? Да, то бок адразу. Да, і гэта таксама, дарэчы, да пытання, што такое кар'ера, што такое кар'ерны шлях, вельмі вузкія адказы на гэтыя пытанні. І мае сэнс адказваць на іх часцей, каб пашыраць менавіта наш погляд на нашу рэчаіснасць і каб прабіць яе не вузкімі кратамі і такім калідорам, па якому я павінна рухацца, і ў канцэ гэтага туннеля тое, што бачу, гэта ёсць моя смерць, а наадварот, расшыраючы гэта і робячы гэтую рэчаіснасць, знаеш, такой утульнай, прыемнай, прымаючай і падтрымліваючай мяне, цябе, Таню, Настю, Толю і іншых другіх. У іх, у кожнага будзе адказ на гэтае пытанне абсалютна розным. І тое самае пра талент. Што такое талент? У мяне была вельмі вузкая візія, што такое талент. І я ніколі не магла туды патрапіць. Гэта было балюча, таму што я разумела для сябе, што талент гэта вось толькі гэта, а ў мяне гэтага не было. І гэта, вядома, питала фрустрацию. Так, талент, что талент? Ну, танцуешь ты, спяваешь, да? Ну, так как бы, что мы привыкли называть талентом. Да, а вот да. талент моцная психика, чамусьці заўсёды в чекбоксах я не бачила, напрыклад. Ніколі. Талент моцной психики или выносливости, устойливости. А насамрэч, я лічу, что это вау, які талент. І, дарэчы, калі мы ўжо даходзім до таго, што зараз я сертыфікуюсь і паступова Да, это ты пачынаю працаваць як коуч, тобто праз мой асабісты шлях у тэрапіі і так далее, я прыйшла до того, што я сертыфікуюсь і паступова ўжо зараз практыкую прыватна, што калі я гляджу у сферу псіхалогіі, псіхатэрапіі, праца тэрапеўтаў, праца коучаў, о май гад, гэта number one. То бок гэтая ўласцівасць і здольнасць вытрымліваць. Ну, ты не будзеш працаваць у гэтай прафесіі, калі ў цябе не мае гэтага скіла. Ну, з іншага боку, это ж таксама развіваючая гісторыя. Ну, то бок ты можаш мець нейкі, да, ты ж таксама спектр. Ты можаш просто хтосьці мае ад прыроды, да, то бок 4, да. Хтосьці 6, але з 4 можна таксама дарасці там да 8 умоўнай. Да, і гэта ёсць талент, да? У кагосьці ўжо ёсць прырода дае фору, у кагосьці гнуткае цела, і гэта людзі стаюць выбітнымі гімнасткамі, спартоўцамі і так далей. Але таксама мы ведаем, што ў гімнастыкі, каб дасягнуць узроўню, каб выступаць на алімпійскіх гульнях і так далей, твой талент, ты можаш з ім жыць усё жыццё, але калі не будзе працаздольнасці, калі не будзе дысцыпліны, проста жорсткай, жалезнай дысцыпліны, ты нічога не дасягнеш. Таму вядома, якаясь вось прыродная здольнасць, схільнасць, яна дае табе гэты бонус. Пытанне, ці будзеш ты гэты бонус развіваць? Тут жа залежыць ад цябе. Да, сапраўды так. Я так ведаеш, што прям расплылася, калі ты ад таго ведаеш, некае такі адчуваю такое прыняцце, цеплыню уже другі раз про гэта кажу, але разам з тым я прям реально, вось, ты мяне бачыш зараз, вось я расплываюсь по крэслу, мне падаецца. То бок зараз ты сертыфікуешся як коуч і как бы зараз бачыш, ну, сябе неяк, я так разумею, адчуваеш, прыміраеш, да, да гэтай прафесіі? Да, але ведаеш, што адчуваю з пачаткам курсу, у восені ён пачаўся, і вось буквально на наступным тыдні у нас будзе фінальная ўжо сертыфікацыя. І з пачаткам практыкі, прыватныя практыкі не толькі на курсе, там было шмат гадзін нашай практыкі і ў троечках, і супервізіі, розныя працы з менавіта з
практыкавання, каб мы натрэніраваліся гэтае ўсё рабіць. Я ўжо маю на ўвазе з кліентамі, ну, я адчуваю, напрыклад, што такія рэчы, як lack of focus, як тут сказаць, ну да, пакінем lack of focus. Muted. Мікрафон не такі устойлівы, як мы з табой, разумееш. Норма жыцця. Разумелі, што тэхналогія, яна мае свой ліміт. Яна мае свой ліміт. А чалавек таксама, і гэта трэба прызнаваць. І гэта, дарэчы, буквально не так да лімітаў. Ведаеш, ёсць такое выказванне know your limit to overcome them. Я зразумела, у мяне ёсць фізічны такі, ну, як бы не той, што недахоп, у мяне пратрузія, і гэта таксама было дадзена мною прыродай. Просто я так складзеная, маё цела такое. І я зразумела для сябе, што не заўжды know your limit to overcome them. Для мяне гэта know your limit to respect them. Таму што ты не можаш гэта пераадолець, але ты можаш з гэтым неяк жыць. Якім чынам? За які кошт? Так. За які кошт? Каб што? Каб зламаць сабе спіну? Вось тут таксама вельмі такі зыбкі пясок зразумець, дзе тая кропка, дзе сапраўды табе мае сэнс overcome, мае сэнс пераадольваць, мае сэнс зрабіць гэты высілак, каб стрыбнуць на новы ўзровень. Або гэты новы ўзровень будзе для цябе проста калецтвам. І тут бачу таксама часта людзі путаюць, не заўжды разумеюць, дзе той ліміт, які сапраўды трэба пераадольваць, каб на іншы ўзровень патрапіць, а дзе трэба ўсё ж такі рэспектнуць прыродзе. Так, і это таксама, ведаеш, мне падаецца, момант, які чамусьці у гэтай нашай такой культуры дасягатарства, да, то бок чамусьці пра ліміты мала кажуць, да, то бок што, ну, насамрэч у кожнага з нас ёсць ліміты, і гэта вельмі часта больна іх прызнаць, што, на жаль, і ёсць жа, ну, калі спускацца, да, да ўзроўня прафесій, на жаль, ужо ёсць прафесіі, якія ніколі не асвояць. І гэта праўда. Калі мне кажуць, ты можаш стаць кім заўгодна, не. То бок, ну, там, што кажуць, ну, я не веру ў гэта, але калісьці мне казалі, што там кітайскую мову пасля 35 уже нельга вывучыць. Ну, я не веру ў гэта, але разам з тым хтосьці калісьці пра гэта казаў. Я это тут хутчэй там пра балерын, да, прафесійнай балерынай ці гімнасткай, напрыклад, там пасля 40 аматарам так, прафесійнай уже не станеш. Да. Гэта прызнанне лімітаў, акрамя ўсяго іншага, таксама вельмі важна. Да. Добра, зараз будзе такі, мне падаецца, віток, не то чтобы бліц будзе адзін, я яго потым... Ну, не, там нічога страшнага, але одно такое пытанне, ведаеш, я заўсёды, калі у мяне просто я паспрабавала рукамі і нагамі розныя прафесіі, вось, ну, я на Русе. І, напрыклад, калі пытаюсь, Таня, кем ты працавала? Я кажу, я працавала падсобнай рабочай, горнічнай, я працавала ў гатэлі, я працавала памочнікам на кухні, я працавала медычным рэгістратарам, аніматарам, вядоўцам з вяселляў і карацей. І я гэтым вельмі ганаруся, таму што гэта тая гісторыя, якая фармуе мяне, і, ну, дзякуючы ўсяму гэтаму досведу, я там, дзе я ёсць зараз. Вось, таму вельмі можаш вот так, тыпу, якія прафесіі ты спрабавала, датыкалася да якіх? Я трошечки працавала у якасці настаўніцы, то бок рэпетытара, і, дарэчы, рускай мовы, таму што калі я пераехала ў Італію першы год, я шукала самыя разнастайныя мажлівасці дзесь падпрацаваць, таму што, вядома, у мяне была стыпендія даволі добрая, але ўсё ж такі гэта стыпендія. І я шукала дзесь падпрацаваць.
і вырашыла выкладаць рускую мову як замежную, таму што універсітэт Піза, University of Pisa, дзе я пачынала вучыцца, там таксама была катедра рускай мовы як іностранная. Не, як іностранную, для іх вядома, што замежная. І я выкладала трошкі студэнтам. У мяне быў такі досвед, ён мне не спадабаўся, і я зразумела праз гэта, што я не настаўніца, я не выкладачка. Мне гэта не падабаецца, не падыходзіць. Мяне шмат разоў таксама пыталі, ці я магу выкладаць ангельскую мову, таму што, жывучы ў Італіі, вялікія праблемы з ангельскай, і шмат хто зацікаўлены падцягваць. І так як я ведаю добра і працую па-ангельску увесь свой час, я працую з ангельскай мовай, мяне шмат і сяброў і так далей заўжды пытаюць, ці я магу ім выкладаць як tutor ангельскую. І я заўжды адмаўляла. Таму што пасля таго досведа я зразумела, што гэта ўзагалі не маё, і не хачу больш паўтараць. Таму ёсць такая гісторыя. Я працавала таксама як фронт-офіс. Ты ўзгадала гатэль, я таксама працавала ў гатэлі. Быў цікавы досвед. Потым я яшчэ працавала ў real estate, гэта нерухомасці, агенцыя нерухомасці. Там таксама было цікава, таму што я працавала дзесь у падвале. Мы здымалі такой пошны офіс. Я маю на ўвазе, што гэта быў гістарычны цэнтр Джэнова, гэта Лігурія у паўночнай Італіі, з такім panoramic view, Панорамны, так. Але каб сэканоміць грашэй, то бок офіс знаходзімся з такім супер лакшуры, супер пошным месцы, з супер такім terrace. Выходзіш з гэтага погребу і адразу сябе на порт, на гістарычны гэты цэнтр гораду. Тобто вельмі прыгожа, але у погребу было не вельмі. Так, прахладненько. Не вельмі, мякка кажучы. Вось там я працавала, і што мы рабілі, менавіта мая функцыя была ў тым, што мы разам, і я была employed, выбрана на гэтую пазіцыю, таму што мы толькі раз пачалі зандаваць гэтую глебу luxury real estate. То бок нерухомасць такой высокіх коштаў. Да, нерухомасці, я б сказала, што мы дзесьці ад 500 000 і вышэй. Вядома, што у пэўны момант я сказала, мне задаўбала прадаваць вілы па 3 мільёны, а працаваць у якомусь погребы. Мяне гэта не ўлаштоўвае, таму я адсюль сыходжу. І павінна была надалей працаваць у такім турыстычным напрамку, як гатэльны бізнес, але тое, што называецца агритуризмо, in Італія, класнае месца на ўзбярэжжы, але пачалася карона, і з каронай мы сядзелі. Па-першае, у нас быў даволі strict lockdown. Мы сядзелі 3 месяцы проста пад замком. Так, Італія ж так вельмі. Да. І цягам яшчэ пандэміі і самого локдауну я сударыжна пачала, застаўшыся без працы, таму што, вядома, ўсё было зачыненае. Я не патрапіла на сваю працу агритуризму і знайшла працу ў сапорце, каб ён быў неладны, і дагэтуль на сапорце і працую. Змяніла розныя праекты,
але сэнс захаваўся той самы. Дякую. І апошняе бліц пытанне хутка прям вот такое вот. Кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш? Яшчэ раз. Кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш? Тэрапеўтам, псіхолагам, коучам. Я ўжо ў ім ёсць. Ты ўжо на гэтым шляху. Да, распачынаю свой шлях. Я пакінула вёску, калі ўжо узгадваць Джозефа Кэмпбела, я пакінула вёску і знайшла сваіх паплечнікаў. Вось так. Дякую, мне падаецца, на гэтым можам завяршыць. Оно как-то так прям, не ведаю, к табе мне цэласна атрымалася. Да, да. Дякую.